Вельмі прыемна вас бачыць в гэты спякотны летні дзень, але спадзяюся, наша вечарына яшчэ будзе больш цёплай, калі мы пачнём яе і калі мы пачытаем беларускія вершы. І спадзяюся, усё атрымаецца так, як мы плануем. Ось. Сённяшняя вечарына прысвечана выхаду маёй новай кніжкі. Яна называецца «Непрадказальная», якая выйшла ў Мінску у траўні этого году. Для мяне была нечаканасць, таму што я з аднаго боку планаваў, з іншага боку не планаваў, але яна так вельмі хутка зрабілася і выйшла, і я нават паехаў у Мінску, і яна ўжо была гатова к майму прыезду. Таму сёння я пачытаю вам вершы з этой кніжкі, вось патлумачу, як она пабудавана, і калі вы будзеце яе самі чытаць, таму што я толькі прачытаю некалькі вершаў, каб даць зразумець, пра што кніжка. Вось. І астатняе, я спадзяюся, вершы павінны жыць і казаць пра сябе самі. Вось. «Непрадказальная» — это назва, якую можна патлумачыць по-рознаму, таму што, па-першае, калі я ехаў у Канаду, нават я не думаў пра тое, што вот, і мне нават у Мінску казалі, што ніхто не думаў, што праз 20 год я вярнусь у родны горад і буду чытаць вершы. Людзі собяруцца слухаць мае вершы. Вось таму непрадказальнасць этого жыцця, яна як таямніца, яна заўсёды цікавіць, заўсёды хвалюе. І з іншага боку, калі ты нешта пачынаеш рабіць, то жыццё, ці я не ведаю хто, пачынае з табой уступаць у нейкі кантакт, і ты пачынаеш рабіць тое, што ты, мажліва, і не рабіў раней. Таму я пачну сённяшнюю сустрэчу з верша, які так і называецца «Непрадказальная». Это першы верш у гэтым зборніку, і мы пачынаем. Сустракаючы непазбежнае, я знаходжу сябе в абставінах, дзе жыццё маё рэха вечнага лёгка шырыцца плыняй памяці, дзе на ростынях паралельнасці, на вышынях нязвыкла белага. Я шукаю жыцця взаемнасці, не цураюся неба смелага, а ад нас застанецца лепшае на шляхах заўжды супярэчлівых, у абставінах супрацьлеглага, дабрынёй мы заўсёды вечныя. Застанёмся святлом у раніцу, непадробнымі, прывітальнымі, дзе так любіцца, дзе так марыцца, на вышынях непрадказальнага. Адразу б хацеў прадставіць нашых музыкаў. Это дуэт «Кантабеле», якой вы усе добра ведаеце. І яшчэ ў нас ёсць спецыяльны госць Галіна Разайпур, якая таксама будзе прымаць удзел у музычнай часткі этого. Я не ведаю, як это называць. Канцэрт, не канцэрт, івент. Мы называем это вечарына, але тут яшчэ не так позна. Тут ось. І я хочу адразу сказаць, што прагучаць творы на музыку Рольфа Лавенда,
Джулія Качіні, Зейн Малік, Змітер Камінський, Карлоса Гарделя, Сігери Умабаяши, Астора Піаццоли, Антоніо Вівальді і Фелікса Мендельсона. От, я хочу пару слов сказати, як книжка побудована. Вона зроблена з 4 часток. Перша частка – це вірші, які присвячені моєму родному городу Мінську. Ось так отрималося, що попередня книжка називалася «Отава», і там було шмат віршів про Отаву і про Канаду, але от так, знову, непредказально, город, у яким я народився, він почав неяк так потребувати, і одразу написалося кілька віршів, які склали першу частку цієї книжки. Друга частка – це подорожжя. Ми шмат подорожничаємо. Маючи канадський паспорт, ми отримали можливість побачити цей світ, і він здався нам вельми пригожим. І тому так само пригожість цього світу, вона адлюстровується у віршах, які увійшли в цю книжку. Третя частка – це ліричні вірші, які присвячені у більшості Владі, моїй жінки, тому вона моя муза, мой натхнитель, тому третя частка – це вірші про кохання. І опошня частка – це некая така сверх, як кажуть, задача, це некое таке асенсування життя у тим вигляді, який я можу зрозуміти. При гэтым вот эта непредказальність, гэта незрозумілість застається. Тому я одразу вам кажу, що книжка не откаже ні на які питання, але я думаю, что вот эта щирость, вот эта доброня, вот эта генерация некой такой позитивной энергии, яка была крышку приглушена у Беларусі, у Мінську, а коли ми опинулися за межами той простори, одразу вот вийшло некий такий позитив. Ось, тому ми бачимо шмат людей, зустріли шмат добрих людей, і от эта енергія, вона ніяк так сполучається, і атрымоўваецца тое, што вот атрымалася. А пакуль што я прачытаю некалькі вершаў, прысвечаны Мінску. У Мінску я не заблукаю, мне мапы болей не патрэбны. На Долгобродскай адшукаю царкву, дзе хрысцілі з небам. Адчую лёгкасць захаплення, сквер перад операй нязменны. Я прыміруся з прыцяжэннем, что зазывая город светлый. У Мінску я не заблукаю. Мой Мінск падкажа прывітальна, что да сябе яшчэ чакае мяне на плошчы прывакзальнай, пацвердзіць даўнюю умову. Адно сабе заўжды належыць, і абмінаючы покору, ігнараваць законы межу. Мой город, зноў цябе я бачу, в высокім небе, светлай стоме, на скрыжаваннях, на асфальце, у дворах з дзяцінства мне знаёма. Цябе я чую в тихих спевах, што праслаўляюць радасць мая в цяністых і глубокіх скверах, у рухах стомленых трамваяў. Ты горды ў стыльных капітэлях калон мастацкага музея, сутонні вуліц, доўгіх ценях, намаляваных акварэллю. Мой горад, падаруй свабоду, пераканацца ў адчуванні, што я найду яшчэ нагоду для новага з табой спаткання. И вот такое спатканне адбылося. Оно адбылося ў 2017 году, и этот верш был написан. Вот я поехал у красавіку, и верш пришел сам. Я дякую Богу за милость вяртацца вясною домоў, адчуць прыцягальную силу з дзяцінства знаёмых двароў, за вечнасць сталічнай шчадроты, за бойкі напружаны лёс, за радасць на плошчы свабоды спазнаць суцяшальнасць нябёс,
Я дзякую Богу за милость пачуць мамин голос жывы, за вуліц спагаду і шчырасць, адсутнасць атрутнай тугі, за шчасце свядоміць палёгку, заўжды міласэрдна і там, дзе можна даверыцца зноўку, заўжды верначулым сябрам і дзякаваць Богу за міласць, што нават з далёкіх краёў Ён даў мне жаданне і сілы вяртацца вясною дамоў. И была там весна. И вот у этом годе так само была весна, такая больш теплая, такая больш утульная нават, чым у Канадзе. І зноў напісаўся вось такі верш. Зноў Мінску вясна, горад дыхае маем, ці маўчаць, ці крычаць, назіранне рэалій, чыста вымыты брук, дзе словы натхнення я шукаю сабе, не хаваю здзіўлення, каляровы праспект, горад светлы, сталічны, гонар бачыць яго, фарбаў лёс гарманічны, гаманлівы прастор пачуваецца вольным. Зноў у Мінску вясна, адчування бяздоння. Один верш, ён такі вельмі просты, вось, і яго б трэба было назваць талісман, але ён называецца шведар. Вось, таму што не ўсе людзі ведаюць, што такое шведар. Шведар — это світар. Вось, і тут опісваецца вот момант, калі мы вот жылі у такое наше было дзяцінства, мы жылі ў маленькіх кватэрах, але такога адчування вот забываецца і застаецца толькі лепшае. Шведар. Імперія маёй кватэры,
блакитный тесный коридор, у зале новые шпалеры, а за окном вялікі двор. Стаяць упэўненыя крэслы, з люстэркам годнае трымо. Два ложкі все займаюць месца, блок батарэйны под окном. Даўно пабеленыя рамы, подлога, а на ёй дыван. На крэсле швэдар вяжа мама. Яго насіў, як талісман. А з наступным вершам атрымалась такая гісторыя. Вось, я приехал в Минск вот этой весной и познакомился с одним музыком. Он вельми хотел со мной познакомиться. Мы посидели, попили пиво, я подаровал ему книжку, и он подаровал мне свой диск. Вось. И тогда я запросил его на презентацию, какая была про стыдень. И про стыдень он пришел уже с гитарой и сказал, что и он хочет заспевать песню, которую написал, когда он прочитал мою книжку. Вось. І так як от Юрий, яго зовут Юрий Несцяренко, тут не присутнічае ён сёння, але Міша пастараецца зрабіць тое, што Юрий зрабіў на прэзентацыі, і праспяваць песню, якая называецца «У летнім парку цішыня ці раніцай». Вось. Словы Юрася Шамецкі, а музыка Юрия Несцяренкі. Не, ён у Мінску жыве. В летнім парку цішыня, у летнім парку лёгка думка. Мне раніца здаецца гукай, дзень пачынае дабрыня. Усход святла, нібыта мара, сутонне растварае мірна прысады, мова тонкіх ліній заўжды праведзеных яскрава, заўжды праведзеных яскрава. В летнім парку цішыня, у летнім парку чую ветер, як звер драпежны гоніць вечна аблокі дзіўнага жыцця. О, раніца, таемны востраў жыве жыццём і не знікае, а вогнішча святла распаліць. Зноў узыходзячае сонца, зноў узыходзячае сонца. В летнім парку цішыня, у летнім парку лёгка думка, у летнім парку цішыня, у летнім парку лёгка думка. Один из плюсов нашей эмиграции в том, что, атрымаўшы канадыйскі паспорт, как я сказал уже, мы шмат падарожнічалі. Вось, мы шмат паглядзелі краіну в Европе, паглядзелі Америку. И одну з апошніх
І одно з апошніх таких ураженняў, якое мы атрымалі за апошнія некалькі гадоў, это была магчымасць паглядзець два акіяна. Калі мы паехалі ў Нова-Скошую, мы паглядзелі Атлантыку, калі мы паехалі ў Ванкувер, мы паглядзелі Ціхі акіян. І я думаю, што не шмат у беларускай паэзіі вершаў, якія прысвечаны менавіта акіянам. Так што вот, наступныя некалькі вершы будуць прысвечаны маім уражанням ад сустрэчы з акіянам. Таму што я кажу ўсім, што калі вы сядзеце каля рэчкі, вы разумееце, што вы сядзеце каля рэчкі. Калі вы сядзеце каля озера, то это озера. Калі вы сядзеце каля мора, то это мора. А калі вы сядзеце каля акіяна, вы адразу яго разумееце, адразу яго адчуваеце. І гэтыя ўражанні перадаліся вот у першым вершы. На березе акіяна мы будем слухаць адзін аднаго. Мы станем аб лепшым марыць і будзем нібы кіно глядзець, як мяняюцца кадры жыцця незлічоных хваляў і верыць, што прыцяжэнне стварае гарызанталі, што бачым далёка-далёка, пакуль нам хапае зроку. На березе акіяна парушым небачныя сцены, жывым і магутным хвалям запомняцца нашы целы, мінаем жыцця пакуты, шануем ласкавасць ценяў, хоць справа была у лютым, цяпла тут не стане меней. Складаем з упэўненых думак устойлівы фотамалюнак. На березе акіяна мы будзем сядзець і слухаць, як лёгкі настрой прымае прыветлівы голас гукаў, а хвалі так мякка яднаюць падоння з вялікім небам, дзе наш карабель блукае, шукаючы цвёрдасць глебы, змяняем нязручныя межы на брыз бесклапотны і свежы. І наступны верш называется «Беларуская Атлантыка у бухте Пегі». Это Нова-Скошия. І калі вы бачыце Канаду, часто я представляю таким маячком, як стаікі, які стаіць на березе. Это вот менавіта это месца, яно такое вельмі утульнае, вельмі прыгожае, і таму напісаўся вось такі верш. Беларуская Атлантыка у бухте Пегі. Вакаліс акіяна, незлічоныя гукі, я элегію чую у бясконцасці рухаў, хваль вялікіх халодных, адчуваю свабоду па салодным спатканні суцяшальнай прыроды. Холад ветру стальнога чыстым спевам натхняе, акіян вольным духам час зямны прыпыняе, птушцы ў гучным палёце ён даруе падтрымку, замірае навечна на маім фотаздымку. Тут на березе доўгім крочу далей і далей, хваляў лёскат працяглы, мой настрой уздымае, гукаў гнуткіх ласкава, непаўторная мова, для сябе пазычаю мне патрэбнае слова. Свет бачыцца недасканалым, шурпатым, часта ганарлівым, магутны подых акіяна і хвалі мудрасці глыбіннай нас да сябе заўсёды клічыць, каб нешта новае пазычыць. А мы гатовыя шукаць сябе на беразе пустынным і на пяску заўжды маўклівым пра закаханасць напісаць, пра смутак гордай адзіноты, пра рэзананс нячутных нотаў. Няроўна спеўны гук вады мы ўжо сабе не заўважаем. У адной прасторы я і ты, і акіян, любоў зямная, святло спагаднага бязмежжа, дзе мы адны на ўзбярэжжы.
Наступный верш называется «Тафина». Это мы переезжаем с Атлантики уже одразу. Это место находится на острове Ванкувер. Калі мы стояли у Новой Скоши и глядели на океан, то там наступная кропка, это калі глядеть, то это будет уже Испания. Тут, калі вы стоите вот у этом месте, я там глядел по мапе, это остров Сахалин, праз океан. Вот. И отлеглости, вот я тут подлечил, что это Тафина, это самая дальняя кропка, от якой я отъехал, и калі полечить, что кропка отлика, я заўсёды лечу той дом у Мінску, где я народился. Это район Шарики, вот, и там прошло мое дзяцінства. И калі я подлечил, то эта простора, наше дзяцінства, и она здесь укладывалась прикладно у 2 километра, потому что далей мы не заходили, бо там был інший район, и там было небяспечна. Вот. А менавіта эта кропка Тафина, и она от моего дома ляжит на отлеглости 8202 километра. Вот я вам прочитаю несколько таких лічбаў. Например, от моего дома до школы 160 метров. До ближайшей крамы на Яна Райніса 450 метров. До кинотеатра «Комсомолец», у якім я поглядел первое кино, это 700 метров. До кафе «Чебуречная», все тут, я думаю, что тут шмат людей ведают про это кафе «Чебуречная», 1 километр ровно. Вот, до Минской... Универмаг Беларусь. Ну, так само недалеко, там это не совсем недалеко. Вот. До Минской площади Незалежности, это центр города, это 6 километров. Вот тогда это было фактично бясконцая некая такая отлеглость, это треба ехать было на троллейбусе там. Это сдавалось так далеко. Вот. И до пораўнання от моего дома до Парижского Лувра 2135 километров, до Римского Колизея 2388 километров, до Нью-Йоркской статуи Свободы 7636 километров. И до моего дома у Отаве, у яким мы тут теперь находимся, это 6813 километров. Тафина. Вот. Это кропка, на якую, от якой я отъехал, заехал наибольше. Сподіваюся, что это еще не рекорд. Не конец. Так. Тафина. Тафина – сапраўдны край свету. Выспа Ванкувер, холод дзіўнага лета, узбярэжжа ціхага акіяна. Поўныя рэстараны бліжэй да ночы, а колеры з заходу быццам напамін о пажары. На беразе акіяна цягне паслухаць чаек. Мы ходзім па пяску, нібыта па скуры невядомага нам цела. Сустракаем барадатых рыбакоў, падобных на горцаў. Туманная раніца, жоўтае сонца. Думается, что калі-небудзь океан можа позмагацца з небом за магчымасць праверыць, хто з іх большы. І гэта стане сапраўдным іспытам. Але ніхто не называе неба ціхім, а океан міфам. Тафіна – цвік для нацянутай ніткі, другі канец ніткі – дальні ўсход. Ходить по воде немагчыма. Это не отсутностью веры. Холодно, золко, бясконцыя пляжи Тафина сдаются нам Марсом, а може Венеры, Сикстинские елки, полы, а мы чакаем одлив. Просохлый на несколько гадзін пясок расстилается для наших ног, и обострая зрок у чаканні ночи с посеянными на небе зорками. Постоянство суцяшае, и нам здаецца, что пазней яшчэ напишутся вершы. А цяпер просто карціць пабегчы да океана бліжэй, да океана. Я тэлефаную маме. Сын мой, а дзе ж ён край гэтага свету? Мама кажа, што мые посуд, скардзіцца на холод свайго беларускага лета. Маё беларускае лето. Раз мы уже заговорили про маму, тут еще один верш, называется «Герани», присвеченный моей маме так само. Рахманный вечер, город Бруге,
Побачив на акні герані, мне кветкі выглядам кранальным аб Беларусі нагадалі. Такія бачыў я ў мамы, старанна палівала ўранку і клапацілася гадамі, заўжды прыгожымі трымала. Вось і цяпер мяне здзівілі, такія самыя з дзяцінства ружовых кветак павуціння, і ўзор, як быццам на карціне, стаяў і разглядаў герані, зноў думаў пра сваё вяртанне. Шаптаў, каб перадалі маме праз-далеч словы прывітання. А вось такі верш таксама быў напісаны у 2017 годзе. Это трэба было ехаць у аэрапорт, трэба было рана вельмі. Мы вставалі там ночью, заводзілі будильник, я выйшаў у двор, ён быў такі, нікога там не было на вуліцы, было цёмна. Вось і адразу напісаўся такі верш. Верш называецца «Ночны ад'езд». Будильник уначы, шурпатыя прыступкі, мой позірк доўгі ўніз, там шолахі ў смутку, жалезны стогн дзвярэй, бяссоннага пад'езду, і часу больш няма да хуткага ад'езду. Чароўны бляск зямлі, пад месяцам нязменным, утульнасцю двары, под чорным небам дрэмле, дакладнае таксі вязе мяне ў напрамку таго, што не змяніць, дзе немагчымыя праўкі. Свой лёс не прыпыніць, парадуе няспынным, жыццё спявае блюз, імчыць праспект пустынны. Мне ж хочацца спытаць, чаму бывае часта нам трэба ад'язджаць, каб назаўжды застацца. Вось хутка мой палёт, а мне падумаць цяжка пра мой начны ад'езд і ў чым жыцця развязка. І наступны верш называецца «Еўропа, мы ўсё едзем». І я люблю цягнікі, і для мяне вялікае задавальненне ездзіць у цягніках. І вось пра гэта такі верш. Сядаю ў цягнік жыцця, адчыняю сакрэты. На першай гадзіне кондуктор праверыць білеты. Это было в Австрии. Я ехал з аэропорта у Вену. І гэты кондуктор мяне вельмі здзівіў, таму што ён адразу прыйшоў правераць білеты. Сядаю ў цягнік жыцця, адчыняю сакрэты. На першай гадзіне кондуктор праверыць білеты. Адчую дакладна, як хуткасць цягнік набірае, а потым здымае чакання трывожнага раю. Куды сёння еду, сябе запытаю раптоўна. Не трэба змагацца з наборам няспынных законаў, хоць звычка парою, нібы аксіёма. Куды б я не ехаў, заўсёды прыеду дадому. Не трэба спяшацца, бо прыйдзе цягнік па раскладу, утульнасць і хуткасць у кожным вагоне парадак, пейзаж навакольны, заўжды нечаканы. Гляжу с асалодай, як у чыстым паветры знікаю. Цяпер зноў такая маленькая кампазіцыя музычная. А як гэта называецца? Абвеліон. Астор Піаццола «Абвеліон». І Вивальди. А вы сами скажите. А то я... Дорогі сябры, мы сыграем «Абливион», «Забыццё» Астора Піаццолы. І таксама з поры году Вівальді «Вясна».
Алина Рызайпур.
Можна водички попить, хто жадає, а ми будемо працягвати. Наступний вірш називається «Ліст». Історія гэтага вірша такая. Ён быў уключаны ў першую мою кніжку, яка называлася «Шлях да вяртання». І тады пазней Міша пачаў яго перакладаць на рускую мову. І калі я пачытаў пераклад на рускую мову, мне захацелася падправіць і пераклад, і сам верш. І таму, так як мы праграмісты, то праблема лёгка вырашылася, таму што мы паставілі ліст версія 2. Таму верш называецца «Ліст версія 2.0». Даўно я не пісаў табе лісты. А што пісаць, калі заўсёды побач твой тонкі твар і валасы, што гладжу я у час даўно за поўнач. Нам трэба бачыць глыбіню ў сабе. Там нашы душы назаўжды спляліся, паверылі таемнай варажбе і ўзнесліся ў хвалюючыя высі. Шалёны час не забываў пра нас, даваў адчуць парывістасць свабоды і для кахання смела дараваў суквецце вабнай дзіўнай асалоды. Мы разам, ты заўсёды побач, лёс не спыніць і не зрабіць прасцей. Я напісаў шчаслівы ліст напомніць, як доўга нам яшчэ ісці далей. Наступны верш называецца «Фота». Музыка, якая будзе гучаць, это напісаў наш сябар, якога тут таксама людзі, якія тут прысутнічаюць, ведаюць, таму што я скончыў Мінскі радыётэхнічны інстытут, і Андрэй Урусаў вучыўся на паралельным потоку. І ён напісаў такую музыку, ён піша музыку і вершы, таму мы з удзячнасцю ўключілі яго твор у сённяшнюю прэзентацыю. А верш называецца «Фота». На вуліцах бачу ліхтаровыя цені, хутка спацыруючых мінакоў. Вечаровы дождж абмывае сцены, машыны, вокны, балкон. Гадзіннік памяркоўна цікае, нагадваючы, час нікуды не знікае. Ды толькі я, шукаючы выйсця з ракі непазбежнасці, павесіў фота тваё для свайго акна. Яно непасрэднае, смелае, вечнае, чыстая элегія ці энергія твайго і майго святла. Прамень тваёй смешкі адкрыты звычайная, прамень надзеі выратавальнага. Наступны верш называецца «Колеры». Ён быў напісаны ў такой незвычайнай для мяне краіне, пра якую я нават і раней не ведаў. Называецца Turks and Caicos. Там жывуць нашы сябры, якія гасцінна запрасілі наведаць гэты востраў, які называецца Провиденциалес. І вот чуть-чуть тут
Можа бліжэй хадзіце сюды. Вось і верш называется колеры, і для мяне крытэрыі паэзіі это кранальнасць, шчырасць, вымаўленне, рытміка, стварэнне нейкай такой своеасаблівай прасторы, якая мастацкай прасторы, якая такая мае асабісты почерк аўтара. Але яшчэ вялікі крытэрый для мяне это прысутнасць колеру у вершах, таму што калі каляровы верш, гэта заўсёды вельмі прыемна, калі я сустракаю у вершах. Ну, это мой такі асабісты крытэрый. Вось у гэтым верше будзе шмат колеру. Вось і ён напісаны таксама на беразе Атлантычнага акіяна, там такі заўсёды бірузовы такі акіян, і эта біруза, яна натхняе, каб пісаць вершы. Колеры. Бірузовы дамінантны колер твайго акіяна. Бачу бурштынны, калі зачыняю вочы і падстаўляю твар у напрамку заходзячага сонца. Жоўты асіметрычны, натхняе моцна, а аксамітна чорны фарба тутэйшай ночы. Лазурковы паўсюдна, ён як твая пяшчота, а твой загар глядзіцца стыльна, нібы пазалота. Фарбы каралаў, як мноства схаваных міфаў, а я знаходжу белы у кавалку марскога рыфа. Асфальтавая афарбоўка тутэйшых скал нагадвае аб радзіме. Аквамарынам і далягляд захапляе настолькі, што пясок пад нагамі нібы ў дзяцінстве, зусім не колкі. Бачу пунцовы, лісцік шыфлеры на пяску. Падымаю яго. Ён нагадвае мне твае вусны, палкія жадання і напоўненыя марай быць абцалаванымі срэбрам хваляў і майго акіяна. Наступны верш называецца «У рэчцы». На рэчцы ўвечара мы вельмі любім ездзіць на Констанс-Бэй, на Атаву рыва, і там купацца. І гэта вот такі летні верш. І калі скончыцца прэзентацыя, у вас ёсць магчымасць пайсці ў такую спёку, покупацца на потаве рэчкі. Вот, і будзеце ўспамінаць мой верш. На рэчцы і сонца заходзіць, вось цені працяглымі сталі. Нам хочацца страціць умоўнасць і лашчыць бясконцыя хвалі. Ідзі, не спыняйся і плавай, глядзі, як чаруе сутоння, як быццам парывы кахання цяпло аддае наваколля. Глянь, чайка прысела на бераг, вось лінію лодка дакладна на тонкай малюе паверхні. І робіцца вечар манадай, ласкавая, сонца заходзіць, вада паглыбняе сумненні, а мы толькі рады нагоды сваё адчуваць прыцяжэнне. І яшчэ такі таксама атаўскі верш. Застаёмся ў горадзе, доўгі вікенд. Суседзі з'ехалі, нам не да іх. Жаданне быць разам, прываблівы свет. Падзелім свой горад, як хлеб на дваіх. Мы чуем раскутыя спевы цыкад. Так горад спявае, без ведання гам. А вокны ўвечары, бісер гірлянд, яшчэ чакаюць сваіх інстаграм. Маўчання, нагода знайсці свой гук, дзе спальны раён, прыгрэбнік жыцця, нам дасць пабачыць, як вечар патух, хаваючы роспач свайго забыцця.
І ще один вірш про кохання. Називається «Твой день». Твой день подобны на жыццё, порой няпросты, але дзіўны. Твой дзень — вялікае акно, гляжу ў яго, там горад мірны, жыццёвасці гарыць агмень, знікаюць чорныя сумненні, атавай паўстае штодзень шаўковая трава натхнення. Твой дзень падобны на любоў, блуканне на вышынях раю, так напісаў сюлі прудом. Паслухай, музыка іграе, нібы шукае глыбіню, каб падтрымаць закон бяздоння. А я гляджу у вышыню. Твоя душа, вянок сузор'яў. Твой дзень падобны на жыццё, святочны, лёгкі, прывітальны, і марыцца зрабіць адно — у горад той паехаць даўні, дзе светлага агністы ток пальецца плыняй захаплення. Там першы дзень, як першы крок, усходзіць зоркай нараджэння. Я ще некалькі вершаў прачытаю, але калі у вас ёсць нейкія пытанні ці нейкія заўвагі, вы мне тады паведаміце і скажыце. Наступны верш называецца «Моя простора». Мы вот казалі про тое, што там адлегласць да Тафіна 8000 кіламетраў, але вот у гэтым вершы гаворыцца про тое, што наша прастора, вот моя асабістая, она фактычна не абмежаваная. Потому что, калі ты кудысьці едзеш, калі ты бачыш гэты свет, разумееш, што ён бясконцы, што ён цікавы, што ён шчаслівы, і ты в этом свеце адчуваеш сябе добра. Моя прастора. Пэўны час,
Борис, это для вас, потому что тут Ворша будет, город такие, так что вы не пропустите. Пэўны час, і гэта было даволі доўга, для мяне існавала дзве прасторы: беларуская і канадыйская. Беларуская – гэта памяць дзяцінства, захапленне юнацтва, горад, у якім я нарадзіўся і вырас, і дзе шмат якіх рэчаў зрабіў упершыню. Канадыйская – гэта бясконцая і халодная зіма, свабоднае і лёгкае стаўленне да жыцця мясцовых жыхароў, іх пастаянная патрэба ўсміхацца і ні пра што па магчымасці не турбавацца. Мая падвойнасць існавала пэўны час і надакучвала сваёй неакрэсленасцю. Але ў адзін дзень я аб'яднаў дзве прасторы, зрабіўшы іх адным сусветам. Цяпер моя прастора пачынаецца з дзедавых могілак, якія магчыма мімалётна ўбачыць, калі едзеш у цягніку Менск-Ворша, недзе паміж станцыямі Слаўная і Бовар. Потым працягваецца ў маім мінскім двары. Я заўсёды прыходжу сюды, проста пасядзець некалькі хвілін на лаўцы каля свайго пад'езду, і ніхто мяне тут ужо не ведае. Потым Европа, там жывуць мае любімыя гарады: Вена, Намюр, Парыж. Яшчэ далей мой дом у Атаве, дзе я жыву апошнія некалькі гадоў. Тут жыве моя сям'я, тут я знайшоў пачуццё чалавечай годнасці і павагі. Моя прастора быццам возера, поўная чыстай вады, аб'яднаўшыся з бясконцым небам, знаходзіць месца для ўсяго, што было і будзе: памяці, смеласці, расчаравання, смутку, каханню, прыгажосці, магчымасці жыць вольна. І гэтаму вершу, які я напісаў сёння. У кніжцы шмат вершаў, якія звязаны з музыкай. Вы цяпер разумееце, чаму. Вось. Але ёсць адзін верш, у якім ёсць такі радок: мэта музыкі цішыня, такі філасофскі радок, і вот я хацеў бы прачытаць гэты верш. Мэта музыкі цішыня, тая, што прымушае струны не чакаць, а шукаць штодня супадзення з ужо мінулым. Мэта музыкі цішыня, акіянам святла ядная з Богам, небам, пачаткам дня, потым сцішана прападае. Мэта музыкі цішыня, таямніца, прамень, удачы, суцяшэння і глыбіня, у жаданні чакаць і бачыць. Наступны верш это называется «Читаючы Хагакуры». Калісьці я хацеў з'ездзіць у Японію, і я ведаю, што шмат нашых сяброў уже там пабывалі, і я вот чытаў шмат пра Японію, і заўсёды з захапленнем чытаў, напрыклад, мне вельмі падабаюцца апавяданні Акутагавы, дзе там шмат усяго напісана пра самураяў. І я дайшоў да таго, што я прачытаў кніжку, якая называецца «Хагакуры», напісаная Яматай Цунэтома, які быў таксама самураем і стварыў кодекс гонару самурая. І вось я вам прачытаю гэты верш, вось, які называецца «Читаючы Хагакуры». Тут спалучэнне беларускай, японскай, канадыйскай культуры, і это вот спалучэнне, оно даюць такі вельмі цікавы эфект. Жыві так, быццам цябе няма. Будзе знуранасць, будзе зіма. На лязе чыстага і халоднага знойдзеш прамень высакароднага. Паэзія – гэта інструмент разумення святла. Яна, як смерць, не даецца дарма. Але спяваючы і расцякаючыся нібы дым, напішы Хагакуры,
як працяг твоїх крил. Такі запис я знайшов у кодексі самурая. Хто живе гармонією, той ужо не зникає. Жадаў бы прыпыніць жыццё, пазбегнуць адчування смерці, спазнаць свой лёс як адкрыццё мінулага, самоту сцерці. Жадаў бы словы зберагчы, памылкі, вершы, спадзяванні, каб не згубіцца на мяжы паміж жывым і непрыймальным, каб у рэальнасці сваёй, у лёгкае сівое рання знайсці гарэзлівы настрой свайму зямному існаванню. А наступны верш напісаны пасля таго, як мы з'ездзілі ў Монреаль. Это было, я не памятаю, гадоў пару таму назад. Была выстава Марка Шагала. І мы доўга стаялі ў чарзе. Тады мы нешта праціскиваліся, бо быў амаль што апошні дзень выставы, было шмат людзей. І мы так праціскиваліся, неяк уваходзілі доўга. А тады, калі мы зайшлі ў там першую залю, і там на сценцы было напісана так: Марк Шагал was born in Belarus. Народился в Беларуси. И когда я вот побачил эту надпись на стенце, у меня написался такой верш, який называется «Шагал». Наше життя не наступит двойче, не станет давним, не пойдзе прама. А мы, можливо, полетим однойче, як на картинах Марка Шагала. Пазбегнем журботы свайго маўчання, віцеб склёзна, дабы нібы хмары. Беларусь — тэма для навучання. Па карцінах Марка Шагала. Зялёны скрипач, жыццё без адчаю, блакітны дом, а сонца так мала. Кропелькі фарбы, мовы гучання. У радках вершаў Марка Шагала. Витаю, Петр и Галина. Ну, вы поспели. Вось. И наступный верш называется «Дорога». Это верш про подорожье, про дорогу життя. Вось. И вось эта дорога заўсёды з нами, заўсёды со мной, и хочется, каб эта дорога не сканчалася. 2 дні тому мне снілася дорога, і даўні горад быццам дапамогу вяртаў пяшчоту нашым адчуванням, а лёгкі шар старых перажыванняў нас нёс у доўгі вузкі калідор, дзе ў даўнюю пару стаяў дзяцінства дом. У доме тым я жыў даволі мала, каштаны ў траўні расквіталі рана, мы ўвечары глядзелі праз акно, як там жыццё руплівае плыло. Зноў сонца ўзыходзіла звычайна, шум горада губляў сваю нуду, а раніца майстэрня спадзяванняў усход пераплаўляла як руду ў нязменны лёс. У горадзе хацелася застацца,
Ды час ішоў, не дазваляў спыняцца ні нам, ні тым, каго вяла дарога нязвыкла доўга. Ну вот прыкладна коротенько так вот пра што моя кніжка. Вось. І я ўжо прачытаю апошні верш, які я падрыхтаваў. Вось. Пятру і з Галінай я пачытаю у нейкім такім асобным парадку. Але вось мы пачыналі з верша непрадказальна, які першы верш у этой кніжкі, а скончым апошнім вершам, які называецца «Што там на тым баку святла». Што там на тым баку святла, упэўненасць і ратавання, дзён будучых выпрабаванні, вось там на тым баку святла. На нас глядзіць праз акіян, маўчання, поўнае удачы, невідавочнае пабачыць, заўжды непрадказальны дар. Што там на тым баку святла, сапраўднай музыкі вытокі, усё, аб чым маўчаць прарокі, вось там, на тым баку святла, параз і перамог выток. Мажліва, там пануе ціша, што з лёгкасцю нязменнай піша табой напісаны радок.